Другі дзень сусветныя СМІ пішуць пра імаверны абмен зняволенымі, у якім удзельнічаюць ЗША, Беларусь, Расія і Нямецчына. Пра што ідзе гаворка, наколькі рэальны гэты абмен і ці ўвогуле магчыма, што вызваляць кагосьці з беларусаў. Гэта Пік Свабоды, мяне завуць Дмітрий Гурневич. А я сёння вітаю майго гостя, кіраўніка агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валера Кавалеўскага. Вітаю вас. Добрый день. Валер, на пачатку скажыце, на вашу думку, вось з палітычнага пункту гледжання тое, што такая падзея адбываецца, прынамсі, яна анансуецца на вельмі высокім узроўні. Гэта хутчэй сведчанне таго, што сапраўды адбываецца нейкая адліга вось паміж гэтымі, скажам так, імперыямі, моўна кажучы, ці наадварот, гэта знак таго, што гэта апошні шанец, каб хутка памяняць, бо будзе горш і горш. Ну, якраз таки я думаю, што гэта больш такі канструктыўны жэст па вырашэнні праблем, якія тычацца агульных інтарэсаў, бо кожны з тых бакоў, які ўдзельнічае ў гэтай шматбаковай аперацыі па абмену, яны маюць свой непасрэдны інтарэс выцягнуць сваіх людзей з вязніцаў, выратаваць іх ад зняволення, магчыма, нават ад смяротнага пакарання, гэта ў выпадку з Крыгерам. То бок, тут кожны з бакоў дэманструе пэўную добрую волю, і гэта, безумоўна, таксама спрыяе, магчыма, ці ёсць такое спадзяванне, што яно будзе спрыяць вырашэнню іншых пытанняў. А якая, на вашу думку, тут роля Лукашэнкі і Беларусі, паколькі все-таки нямецкі грамадзянін быў асуджаны, пазней памілаваны ў Беларусі? Ну, відавочна, што Лукашенко тут выконвае такую інструментальную ролю. Ён дапамагае Расіі рэалізоўваць свой інтарэс, але, безумоўна, што выконвае гэту ролю задавальненнем, бо гэта яму надае пэўныя паўнамоцтвы, вагу ў вачах міжнароднай супольнасці, нават з усімі гэтымі скідкамі на тое, што ён фігура не самастойная і выконвае заданні Расіі. Тым не менш, палітычна ён ад гэта трохі выйграе, але, па-другое, ён будзе дасягаць, канешне, нейкіх практычных мэтаў. Прынамсі, на сённяшні дзень нам гэта невядома, які ён запыты сфармуляваў для нямецкага боку ці для расійскага боку. Ёсць і таксама такая версія, што тыя выгоды, якія атрымае Лукашенко ад гэтага абмену, могуць прыйсці менавіта з карабля. А вы думаеце, што вось у Валаме, калі з Пуцінам сапраўды на гэта абмяркоўвалі? Таму што я чуў такія меркаванні, што вось яны 3 дні менавіта гэтыя вось дэталі, скажам, гэтага абмену там вырашалі. Ну, парадак дня паміж Лукашэнкам і Пуцінам досыць шырокі, і тут можа быць все што заўгодна, і палітыка, і выбары, і вайна, і той самы абмен. Я ўпэўнены ў тым, што такое пытанне таксама павінна было быць у іх на парадку дня, бо гэта вельмі адчувальная аперацыя, шматбаковы абмен, такое адбываецца не часта, і тое, што тут ёсць пэўныя рызыкі таксама, і хацелася б дамагчыся большага у выніку гэтага абмена, я думаю, што это абавязкова было на парадку дня. А на вашу думку, а што ва ўсім гэтым працэсе можа атрымаць Лукашенко, якія бонусы? Магчыма, гэта можа быць нейкія палітычныя саступкі. Магчыма, гэта таксама дэманстрацыя таго, што мая суб'ектнасць яшчэ захоўваецца, са мной можна вырашаць праблемы. Я не думаю, што тут можна дамагчыся нейкіх рэальных такіх прадметных практычных саступак, напрыклад, скасаванне санкцый, ці размарозка нейкіх актываў, ці штосьці такое больш грунтоўнае, змястоўнае. Тут найхутчэй некая спроба трошкі падправіць сваю рэпутацыю, якая даволі моцна пацярпела за апошнія 4 гады, і паказаць, што да, я магу вырашаць праблемы, я магу дамаўляцца, таму разлічвайце на мяне. А ці думаеце вы, што там вось у гэтым абмене могуць таксама прысутнічаць і нейкія беларускія палітвязні? Хацелася спадзявацца на гэта, пакуль няма такіх прыкметаў, не называюцца ніякія прозвішчы, але, канешне, больш чым дастаткова людзей у беларускіх вязніцах, якія заслугоўваюць як мага больш хуткага вызвалення. Гэта найперш гуманітарны спіс, гэта і людзі, у якіх шмат дзяцей, ці якіх хваробы, тое самае, што адносіцца да гуманітарнага спісу. Тут большым дастаткова падставаў, каб уключаць беларусаў у гэтыя размены, але мы таксама разумеем, што тут трохі іншая камбінацыя, іншая формула працуе. І тое, якім чынам падыходзяць нашы заходнія партнёры,
да падрыхтоўкі такіх абменаў. Это іншыя фарматы, іншыя вымярэнні, я б сказаў, для такой працы. Вы, як прадстаўнік офісу Святланы Ціхановскай, яшчэ раней, калі вы там працавалі, і пазней у аб'яднаным пераходным кабінеце, все-таки вы удзельнічалі ў розных міжнародных сустрэчах. Ці ўвогуле можна казаць, што там уздымалася хоць раз тэма абмену беларускіх палітвязняў на кагосьці яшчэ? Ці хтосьці ўвогуле слухаў, прыслухоўваўся пра гэта? Я могу сказаць так, што пэўныя абмеркаванні на гэты конт былі, закраналася такая магчымасць, але гэта, канешне, была не такая глыбокая прапрацоўка, дзе выпрацоўваліся рэальныя схемы, рэальныя падыходы. Ўсё ж таки мы памятаем, што для таго, каб весці размову пра такі абмен, павінен быць абменны фонд з другога боку. На сённяшні дзень такіх, это маецца на ўвазе, напрыклад, нейкія людзі важныя для рэжыма, якія знаходзяцца ў засценках ці ў месцах зняволення ў краінах захаду. На сённяшні дзень такога фонду не існуе фактычна. То бок, калі нам трэба было б звяртацца з такімі просьбамі, то нам трэба было б разлічваць, што яны маглі б скарыстацца людзьмі ад іншых краін, і тут ужо сапраўды это станавілася такім шматбаковым мерапрыемствам. Ну і разумеем, што такіх зняволень, такі фонд краіны трымаюць для асаблівых сітуацый, то бок вызваліць сваіх грамадзян найперш. І гэта не заўсёды атрымліваецца. Мы бачым нават паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй некаторыя палітзняволеныя ці зняволеныя знаходзяцца там па некалькі гадоў, іх не атрымліваецца выцягнуць з гэта. Так што там ставкі вельмі высокія, там размова вядзецца зусім па-іншаму. Скажам так, у нас не было дастаткова аргументацыі, тое, што я бачыў, як я там бачыў той момант, каб ставіць пытанне пра тое, каб уключаць беларусаў у магчымыя абмены. Зноў жа, это не масавыя абмены. Мы бачым, што тут вядзецца пра адзінкі людзей, якія ўключаюцца ў гэтыя спісы. Кожны з іх прасвечваецца рэнтгенам шмат разоў для таго, каб ацаніць выгоду ад такога абмена. У нашым выпадку мы кажам пра тысячы людзей, якія на сённяшні дзень знаходзяцца ў турмах, і, скажем так, не па ўсіх параметрах наша сітуацыя адпавядае менавіта тым механікам, якія адбываюцца падчас такіх палітычна вывядковых абменаў, якія мы бачым зараз. А до нас до размовы долучаецца Тацяна Хоміч, сястра Марыі Калеснікавай, таксама прадстаўніца арганізацыі колішніх палітвязняў, сваякоў палітвязняў. Тацяна, прывітанне. Добрый день, добрый день. Мы ўжо паспелі з Валерам Кавалеўскім тут пагаварыць пра гэты верагодны імаверны абмен. Скажыце, а ці вам увогуле штосьці вядома пра тое, ці могуць там быць нейкія беларусы? Бо публічна называецца пакуль толькі грамадзяне Расіі і амерыканцы з іншага боку. Да, к сожалению, то, что мы видим, меня это очень сильно, на самом деле, расстраивает. Да? То, что последние дни очень обсуждается возможное освобождение, такое довольно сложное освобождение, да, между несколькими странами, где участвует ряд стран, и России, и США, и Германии. И говорилось о том, что могут войти в обмен и российские шпионы, которые находятся в Словении, и так далее. Да, сейчас поступают новости, что это вообще, возможно, происходит там на территории Калининграда, Калининградской области и так далее. То есть и во всей этой дискуссии не был поднят вопрос белорусских политзаключенных. И, насколько я знаю, допустим, ситуация с Рико Кригером, она немного обсуждалась в немецких медиа, да, в последние недели, даже когда появился приговор о смертной казни, когда начался суд. Но как только дальше начали развиваться события, да, то есть сразу же зашла речь об обмене российских политзаключенных, которые будут включены, да, в эти переговоры. Но не было ничего белорусских политзаключенных, и я считаю, что нам, конечно, нужно ждать результата, да, то есть мы поймем, на самом деле, был ли услышаны и наши месседжи, то, о чем мы говорили, то, о чем мы говорим постоянно. Но пока я считаю, что, конечно, это, наверное, даже отсутствие в медиа разговоров об этом, это очень плохой для нас знак, на самом деле, но посмотрим на результат. Вы написали у Фейсбуку допіс такі дастаткова песімістычны. Вы пішаце, навошта былі ўсе гэтыя целарухі, прыёмы, паездкі, рукапацісканні і прыгожыя прамовы.
Вы каго маеце на ўвазе? Я не хочу здесь переходить на личности. Я думаю, что в наших и международной активности, да, задействован определенный круг людей, которые постоянно говорят о ситуации в Беларуси, об освобождении политзаключенных в том числе. Я думаю, что нам нужно смотреть действительно в этой ситуации на результат. Вот мы увидим, услышана ли была наш запрос, наша повестка, тем более в этой ситуации сейчас, да, когда фактически, я бы сказала, с белорусской стороны, с нашей стороны, к этому не нужно было прилагать особых усилий, да, то есть те задержания, суды над гражданами в России, Америке, и вообще задержания, они произошли очень давно, да, то есть фактически подготовлена была платформа под это. И вопрос, насколько мы смогли донести свою позицию, да, и мне кажется, что как раз в этой ситуации вот эта позиция, с которой, на самом деле, я выступаю уже, наверное, несколько лет, что вообще в любой коммуникации, то есть что нужно доносить европейским, американским партнерам и другим странам, на самом деле, что в любой коммуникации с белорусским режимом должен стоять вопрос освобождения политзаключенных. И это тот самый случай, когда эта коммуникация случилась, как я уже сказала, в принципе, наверное, с минимальными для нас бы усилиями такое могло бы стать возможным. При этом как бы здесь задействована, да, и получается непосредственно белорусская сторона, имея заложника Рика Кригера в белорусской тюрьме. Валер, вось зараз пракаментуйце слово Тацяны, чаму тады гэта не было зроблена? Хто ў гэтым працэсе падвёў? Просто вы не змаглі пераканаць, як мае на ўвазе дэмакратычныя сілы, якія вы прадстаўлялі ўсе гэтыя 4 гады, да і зараз таксама прадстаўляеце? Ці ўсё ж такі пазіцыя захаду была проста непрынцыповай? Ну, па-першае, я скажу, што гэта просто неправильное разумение того, что адбываецца, что гэта за обмен такі, гэта іншае вымярэнне, гэта іншая аперацыя, гэта іншыя гульцы, якія удзельнічаюць у гэтым. Акрамя таго, што там не будзе беларускіх палітзняволеных, там не будзе венесуэльскіх палітзняволеных, там не будзе сірыйскіх, мьянмарскіх, там і іншых чадскіх палітзняволеных, таму што гэта абсалютна іншы тып абмену ці спробаў па вызваленні. Калі казаць, што там усё было гатовае і гэта в прынцыпе не павінна было б некай складанай тэмай зайсці, просто сказаць, калі ласка, включыце туды яшчэ 1500 беларускіх палітзняволеных ці хаця б аднаго. Я думаю, что просто не стали бы нават размаўляць на гэтую тему з намі міжнародныя партнёры, тому что гэта іншы зусім абмен. Гэта вядзецца пра палітычныя, дыпламатычныя, выведковыя службы, якія удзельнічаюць у такіх аперацыях. Гэта трымаецца інфармацыя вельмі блізка да сябе. Пра таго самага Крыгера мы даведаліся толькі некалькі тыдняў. Для таго, каб абыграць нават гэтую тэму, трэба было пра гэта ведаць значна раней і думаць пра тое, што з гэтым зрабіць. Акрамя таго, як мы разумеем, што кожная краіна вельмі блізка трымае да сэрца свае казыры. Гэтыя людзі, якіх яны арыштавалі там у свой час у Злучаных Штатах, у Славеніі, дзесьці ў нейкіх іншых месцах, яны іх там трымалі не проста так. І ад пачатку таго моманту, калі гэтыя людзі былі затрыманыя, увесь час, пакуль яны знаходзіліся ў турмах, ішлі перамовы, былі кантакты менавіта паміж тымі людзьмі, якія датычныя да гэта, паміж тымі бакамі. Мы пра гэта нічога не ведалі і не павінны ведаць. Это тое самае, як я прыходжу там, напрыклад, да прадстаўнікоў Пентагона, Міністэрства абароны ці Дзярждэпартамента Злучаных Штатаў, задаю пытанне, што вы ведаеце пра наяўнасць ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі. Можна не чакаць, што хтосьці з намі падзеліцца такой адчувальнай інфармацыяй, бо мы не з'яўляемся рэальнай дзяржавай. Мы не падпісалі тыя самыя пратаколы аб абмене інфармацыі, адчувальнай інфармацыі. Давайте будзем рэалістамі таксама, давайте не будзем пераацэньваць тое, ці, скажем так, не ацэньваць адэкватна тое, як мы выглядаем у вачах міжнароднай супольнасці і якім чынам бачаць беларускіх палітзняволеных, якія зараз знаходзяцца. Зноў жа, нагадаю, ні сірыйскія, ні мьянмарскія, ні венесуэльскія палітзняволеныя не сталі часткай гэтага абмену. Калі б гэта было так, я думаю, што можна было б сапраўды пасыпаць голову пеплам і думаць, чаму мы не спрацавалі нармальна.
Татьяна, вы, максимум, маете что сказать Валерию? Да, но почему тогда там есть российские политзаключенные, если белорусские не имеют права там быть? И как уже сообщалось, да, что, возможно, в обмене будет участвовать Нобелевский лауреат премии мира, руководитель мемориала «Орлов». Да. У нас есть такой же Нобелевский лауреат белорус Олесь Беляцкий. Того же года, в том же 2022 году, получил Нобелевскую премию. Почему они участвуют? При том, что я считаю, что все-таки Беларусь стала стороной обмена, и это значит, что мы и белорусские политзаключенные могли быть включены, потому что был заложник гражданин Германии в Беларуси. Беларусь стала в этой ситуации тоже участником этой сложной сделки. И согласна, что она готовится даже, наверное, не месяцами, она, наверное, готовится годами, да, можно и так сказать. Вот, но... Тацяна, просто з іншага боку, разумееце, у расейцаў ёсць людзі, у якіх яны зацікаўлены вяртанні, так? Вось там Красікаў з Германіі, ці тыя самыя агенты са Славеніі, але у Лукашэнкі няма людзей у іншых краінах, у вяртанні якіх ён зацікаўлены. Я маю на увазе нейкія чыноўнікі ці агенты беларускія. Мне кажется, тут все-таки это уже другой вопрос, и такие заложники тоже есть. Вопрос, насколько они ему интересны или нет. Те шпионы, которые задержаны, например, в Польше, те, кто задержан в Украине, и даже на днях была новость о задержании белорусского гражданина в Польше, обвиняемого в шпионаже. Поэтому это другой вопрос, мне кажется, но в этом конкретном случае все-таки Беларусь стала той стороной, и да, если мы не могли бы участвовать в этом лично, скажем так, то хотя бы опосредованно. И я считаю, что в целом, конечно, да, нужно ждать результатов, и я думаю, что, наверное, в ближайшие там, часы либо дни мы узнаем о том, кто же туда вошел. Но сам факт того, что там есть десятки, да, говорят вот о десятках российских политзаключенных, и известных, и более известных, и менее известных, все-таки это очень важный факт. То есть не только обмен шпионов на шпионов, да, происходит, или обмен гражданских лиц между государствами. Туда включили российских политзаключенных. Это значит, что у нас могла бы быть такая же возможность. От Валерий кажа про тое, што як бы у дэмакратычных сіл Беларусі няма такіх магчымасцяў, як у велізарнай дзяржавы, якая розныя чагі ўплыву. На вашу думку, а што тады можа быць такім эфектыўным аргументам у гэтых многіх размовах, которые і вы, і Валерый праводзілі на розных узроўнях з рознымі заходнімі палітыкамі, каб гэта дало нейкі плён? Ці ўвогуле гэта рэальна? Ці мы гаворым проста пра нешта вельмі гіпатэтычнае? Я поэтому и говорю об этом кейсе как, наверное, более возможным, потому что как раз того мы часто слышим в последнее время, что нам нечего предложить, например, да, там, в обмен на политзаключенных. А в этой ситуации все было сделано до нас, скажем так, да, то есть сложилась именно такая ситуация, очень, я бы сказала, очень благоприятная. Конечно, я не эксперт в переговорах. В этой ситуации я выступаю как родная политзаключенная, я выступаю как голос тех, кто находится в тюрьмах, других родных, да, которые не могут быть публичны. Но я считаю, что именно этот вопрос, он должен ставиться по-другому. Нужно говорить именно о гуманитарном треке, о гуманитарных переговорах, об освобождении политзаключенных. Не только тех, у кого проблемы со здоровьем. Да, и мы знаем, что сейчас как минимум 35 человек, именно у которых очень серьезные проблемы со здоровьем. Около 10 это люди с онкологическими заболеваниями. К счастью, один из них был освобожден, Григорий Костусев, да, но есть еще многие другие с психологическими, психическими заболеваниями, с сложными ментальными заболеваниями. Те, кому нужна трансплантация, те, у кого отсутствуют конечности, да, то есть люди с инвалидностью. Таких людей на самом деле очень много. 35 это говорят только о самых критичных, а еще более 200 из разных уязвимых групп. Но я считаю, что это должен быть именно отдельный гуманитарный трек запущен. Именно об этом нужно говорить в первую очередь именно на таких встречах. И в том числе для того, чтобы в следующий раз, когда такая возможность появится, где будет
происходить какая-то коммуникация, обмен, переговоры, все что угодно, возможно, связанные с другой темой. Туда был включен вопрос освобождения белорусских политзаключенных. И как мы видим сейчас, допустим, да, что это возможно, людей отпускают как раз первые какие-то случаи освобождения в июле, да, они касаются даже в меньшей степени людей из уязвимых групп, простых активистов, которые, наверное, несколько раз участвовали в маршах в 2020 году, да, то есть либо какие-то оставляли комментарии, то есть этот трек открыт, трек возможен, да, то есть уже нельзя сказать, что Лукашенко не выпускает. Можно, да, долго рассказывать про то, что выходят люди, которым осталось несколько месяцев. Нет, люди выходят. На людей не заводят новые статьи по 411 статью, чтобы накинуть еще год или два. И такой риск есть в каждом случае. Поэтому именно об этом нужно говорить, об освобождении, об отдельном гуманитарном треке и делать его приоритетным. Валерий, вам таксама апошняе пытанне, у вас літаральна хвіліна на адказ ёсць. Скажыце, што тады самае паспяховае, на вашу думку, гэта нейкія перамовы заходніх палітыкаў, спробы все-таки санкцыі адмяняць, все ж таки ціснуць на рэжым, як патрабуюць некаторыя палітыкі, цалкам перакрываць мяжу, цалкам перакрываць транзіт? Гэта, як заўсёды, будзе камбінацыя, это комплекс мерапрыемстваў. Канешне, перамоўныя пазіцыі трэба ўмацоўваць праз тыя самыя элементы ціску. Часам гэта камунікацыі пра тое, што могуць быць нейкія новыя захады. Але таксама варта працаваць і праз тых палітыкаў, якія маюць уплыў на рэжым, на канкрэтных людзей. Варта таксама паказваць і некія станоўчыя, магчыма, нейкую станоўчую матывацыю таксама падносіць. Трэба уключаць туды і гуманітарныя арганізацыі з моцным уплывам. Той самы Ватыкан, які вельмі шмат спрычынваецца да гуманітарных акцый і вельмі часта з'яўляецца удзельнікам такіх вызваленняў. Мы насамрэч яшчэ дакладна не ведаем, што здарылася на пачатку ліпеня, чаму гэтыя людзі выйшлі, што стала важным ці самым галоўным чыннікам для іх вызвалення. Таксама не да канца вывучана гісторыя, і з намі нават сёння постфактум не ўсе дзеляцца тым, што адбылася, бо, магчыма, захоўваюцца нейкія перспектывы для того, каб працягнуць гэтае вызваленне людзей. Дзякуй вялікі вам, шановныя госці. Я такі нагадаю нашим гледачам, што сёння маімі гостямі былі Тацяна Хоміч і Валер Кавалеўскі. Мы гаварылі пра імаверны абмен палітзняволенымі паміж Захадам і Расіяй і прымкнуўшым да іх Лукашэнкам. Гэта быў Дмітрий Гурневіч у Празе. Вы глядзелі канал Свабода Прэміум. Усяго вам самага добрага. Заставайцеся за свабодай.